Калі кубікі былі маладымі. У садку, калі я сидзеў на гаршку, складаў кубікі і пераказваў мульцікі сваёй першай любові Наташцы, выхавацелькі тупа дапівалі нашыя кіселі і дажоўвалі кашкі, а пасля адмывалі нашы какашкі. У абед мы заўсёды гулялі на вуліцы ў даганялкі, тыскалі ў дохлых птушак савошкам і палкай, а бацькі ў гэты час, працуючы недзе да ўсрачкі, зараблялі мне на марозевай жвачкі. Калі б не Наташка, ў садку была проста жопа. Бегаючы між арэлем, мы гулялі ў бандытаў і копаў, выхавацелькі, вядома, былі на баку дзяржавы, якая, як ведаем зараз, псуе все забавы. Яны ставілі ў кут на калені ці проста так і казалі: «Ну як так можна?» або «Сапляк». Канешне, я меў там купу забавак, гумовыя танчыкі, лялькі, наборы скакалак. І з гэтай наіўнай бутафорыяй было хаця і адносна, але ўсё-такі весела. Але я чакаў вячэры, дакладней вечара, калі прыйдзе веселы тата ці сумная мама, апране на мяне боцікі і панаму каля шафы з вожыкам. А злыя цёця Валя, цёця Ларыса застануцца ў садку мыць ёршыкам брудны посуд і доўга драіць падлогу, пакараныя Дзедам Марозам, то бок дзядзям Богам. Увечар з сябрамі, як заўжды, пабегаю ў Бэрыка, а ты разумі дрэннага хлопчыка Эрыка, пацалую нахабна Наташку, што гуляе ў лялькі. Мой лібертанаж, як відаць, пачынаўся з малку. І заснуўшы нарэшце дома, у цёплым ложку, буду сніць маму, кубікі, санкі і дохлую кошку. Навчіться отримувати задоволення від життя, від кожної миті. І якщо вам щось не вдається, чи ви впали, якась невдача, вставайте. Я бажаю вам впасти 100 разів, піднятися 101 і ніколи не опускати руки. Все буде, як повинно бути.